Честь тут отдаем, о Марыя. Да Бога клічам мы з табой, Магніфікат, о Марыя. Ты, Маці Найсвяцейшая, нам Збаўцу Езуса дала. Ты за сабою нас вядзеш, дзе кліча Бог, о Марыя. І мы з табою яму честь тут отдаем, о Марыя. Ты за сабою нас вядзеш, дзе кліча Бог, о Марыя. І мы з табою яму честь тут отдаем, о Марыя. І за пакору узлюбіў цябе сам Бог, о Марыя. Уцелавіўся і памёр, людзьмі прыбіты да крыжа. Ты за сабою нас вядзеш, дзе кліча Бог, о Марыя. І мы з табою яму честь тут отдаем, о Марыя. Ты за сабою нас вядзеш, дзе кліча Бог, о Марыя. І мы з табою яму честь тут отдаем, о Марыя. Хай слёзы горкія твае супыняць грэх, о Марыя, каб праўда Божая і любоў у нашых душах ажыла. Ты за сабою нас вядзеш, дзе кліча Бог, о Марыя. І мы з табою яму честь тут отдаем, о Марыя. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Пане, дай памерлым вечны адпачынак і прымі іх у Тваё святло. Гэтымі словамі малітвы пачынаем святую Імшу, падчас якой будзем даручаць Божай міласэрнасці тых, хто дарагі нашаму сэрцу, хто папярэдзіў нас да нябеснай Айчыны. Сафія Савіцкая, 34 гады па смерці. Сям'я Мацкевіч, Марыя, сям'я Каранкевіч, Валеры, памерлыя сям'і Ковзан, памерлыя Францішак Шукіловіч, Ян, Майкоюць, Юзаф Майкоюць, Асінскі Зыгмунд, Вікторыя Сухадольская, Тадэуш Турноўскі, Дамбаровіч Галіна, Ян, Філямена, іх за ўсіх памерлых сям'і Шпець, памерлая сям'і Валько, Дарсуль, Манчаков, Фабівшчэўскіх, Фабівшчэвіч, за памерлага у інтэнцыі Пану Богу знаёмага Эмілія Балеслав, памерлая сям'і Дэбісь. Матвейка Франц, 20-я гадавіна смерці, Аляксандр Бурачэўскі, памерлыя сям'і Бурачэўскіх, сям'і Сакалоўскіх, Качан, Валентына і Тадэуш Капыш, Казіміра Красоўская, 15 гадавіна смерці, Субач Вячаслаў, 20 гадавіна смерці, Станіслаў Суравец, 12 гадавіна смерці, Віктар Федаровіч і за памерлыя сям'і Федаровіч і Ярашкевіч, Гружэўскі Мар'ян, памерлая Рэгіна і Уладзіслаў Селятыцкія, і Мар'ян і Генавефа Кетрыс, і ўсе, хто патрабуе нашай малітоўнай дапамогі, каб Айцец Нябесны прыняў іх да сваёй хвалы ў небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты ўчыніў, што Твой адзінародны Сын перамог смерць і ўзышоў на неба. Учыні Тваіх слугаў удзельнікамі Яго перамогі над смерцю, як яны маглі вечна бачыць Цябе, свайго Стварыцеля і Збаўцу, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, як праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет, так і праз грэх смерць. Так і смерць перайшла на ўсіх людзей, бо ўсе зграшылі. Калі праз злачынства аднаго памерлі многія, то дзякуючы ласцы аднаго чалавека, Езуса Хрыста, шмат больш ласкі Божай і дару шчодра сышло на многіх. Бо калі з-за праступка аднаго чалавека смерць запанавала праз аднаго, то шмат больш тыя, якія атрымалі шчодрыя ласкі і дары праведнасці, будуць валадарыць у жыцці, дзякуючы аднаму Езусу Хрысту. Таму, як праступак аднаго прынёс усім людзям асуджэнне, так і справядлівасць аднаго прынесла апраўданне ўсім людзям для жыцця. Бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так і праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі. А дзе памножыўся грэх, там яшчэ больш памножылась ласка, каб Як грэх панаваў праз смерць, так і ласка запанавала праз праведнасць для жыцця вечнага праз Ісуса Хрыста, Пана нашага. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Ахвяры і прынашэння Ты не пажадаў, але Ты адкрыў мне вушы. Усе спаленні, ахвяры за грэх Ты не патрабуеш. Тады сказаў я: «Вось іду». Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. У пачатку кнігі напісана пра мяне. Я пажадаў спаўняць Тваю волю, і Твае законы жывуць у сэрцы маім. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Я абвяшчаў Тваю справядлівасць на вялікім сходзе і не закрывай вуснаў сваіх, Ты гэта ведаеш, о Пане. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Няхай весяляцца і радуюцца Табою тыя, хто шукае Цябе, і тыя, хто любіць збаўленне Тваё, няхай гавораць: «Вялікі ёсць Пан». Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Чувайце ўвесь час і маліцеся, каб вы маглі стаць перад Сынам Чалавечым. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. З духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Няхай сцёгны вашыя будуць падпяразаныя, а светачы запаленыя. А вы падобныя да людзей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля, каб, калі прыйдзе і пастукаецца, адразу адчыніць яму. Шчаслівыя тыя слугі, якіх гаспадар знойдзе у чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падпяражацца і пасадзіць іх, і, падышоўшы, пачне служыць ім. І калі у другую варту і ў трэцюю варту прыйдзе і знойдзе іх так, то шчаслівыя яны». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Да усемагутнага Бога, на якога мы ускладаем нашу надзею, з верай скіруем пакорныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён заахвочваў усіх сваіх вызнаўцаў да чування. Цябе просім. Молімся за народы, якія жывуць у варожасці, каб і яны умелі прымірыцца і жыць у згодзе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць бяздомна, каб яны усвядомілі, што набліжаецца дзень спаткання з Панам. Цябе просім. Молімся за канаючых, каб Пан Бог умацаваў іх веру і надзею на жыццё вечнае. Цябе просім. Молімся за тых, хто папярэдзіў нас да нябеснай Айчыны, чые імёны і прозвішча былі вымененыя ў гэтай імшы складковай, каб добры Бог прыняў іх да сваёй хвалы ў небе. Цябе просім. Молімся за нас, каб мы былі вернымі слугамі, падрыхтаванымі да прыйсця Пана. Цябе просім. Божа, моц тых, хто на Цябе спадзяецца, выслухай нашыя пакорныя просьбы, каб мы спазналі Тваю міласэрнасць праз Хрыста, Пана нашага. Прад Панам нашым станьма на калені, чэсць найвышэйшую дай яму люд верны, моцай ахвяры, збаўчае крыжовай, Ён сам прыходзіць у сваёй любові. Мы на алтар хлеб і віно складаем, словы Хрыста святар зноў вымаўляе. Гэтыя дары Духа моц Святога перамяняе в Цела і Кроў Хрыстову. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары, якія мы ахвяруем Табе за душы Тваіх слугаў, і як даў ім ласку хрысціянскай веры, дай таксама і ўзнагароду за тое, што яны жылі ў згодзе з ёю, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Праз грэх смерць прыйшла на свет, і ўсе мы ёй падуладныя. Праз грэх смерць прыйшла на свет, але, дзякуючы Тваёй айцоўскай любові, Хрыстус нас адкупіў, перамогшы смерць, і вядзе нас да новага жыцця. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і, захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой Мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Пакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Наш Пан, хлеб нябесны, між намі жыве. Ён сумным надзею для нас. Пакорна сыходзіць да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Пакорна сыходзіць для нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Наш Пан, добры пастыр, прытулак слабым, дае літасціва ў сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць нам боль і сум раз'ясняе надзеі святлом, любоўю святою лагодзіць нам боль і сум раз'ясняе надзеі святлом. Наш Пан міласэрны, Ён любіць свой люд, прамень з неба шле у даліну пакут, шляхі чалавеку, каб тут асвятляць, у сэрцах па небу тугу узбуджаць, шляхі чалавеку, каб тут асвятляць, у сэрцах па небу тугу узбуджаць. Молімся. Ласкавы Божа, будзь міласэрны да Тваіх памерлых слугаў, за якіх мы прынеслі Табе гэтую ахвяру. У сакраменце хросту Ты даў ім удзел у Тваім жыцці. Дазволь ім таксама удзельнічаць у вечнай радасці. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. За хвіліну пасля благаславенства будзе набажэнства ружанцовае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў спакоі Хрыстуса. Дзякуем Пану Богу. О найсвяцейша гостыя, вядзі нас да. Наш шлях зямны у валадарства сваё прымі. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Яго Сына, адзінароднага Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала і Айцу, і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Частка ружанца балесная, таямніца першая, малітва Пана Езуса ў садзе аліўным. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўна ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, хто найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца другая — укаранаванне Пана Езуса. Ойча наш, хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер, заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Без граху першароднага зачат. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя — убічаванне Пана Езуса. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая. Езус дзвіга крыж на сваіх рамёнах. Ойча наш, хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая. Смерць Езуса на крыжы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńszczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Chwała i Ojcu, i Synu, i Duchu Świętemu, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nam. Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Święta Trójca Jedyny Boża, Święta Maryja, Święta Bogorodzica, Święta Pana nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie łaski Bożej, Macie miłosierności, Macie Пречистая, Macie Беззаганная, Macie Непорушная, Macie Невинная, Macie Наймилейшая, Macie Найцудоўнейшая, Маці Добрай Рады, Маці Стварыцеля, Маці Збавіцеля, Пана Наймудрейшая, Пана Хвалы Годная, Маці Праслаўленая, Панна Магутная, Панна Ласкавая, Панна Верная, люстра справядлівасці, сталіца мудрасці, прычына нашай радасці, святыня духоўная, святыня хвалебная, святыня слаўнай пабожнасці, ружа містычная, вежа Давідава, вежа з косці слановай, залаты доме, каўчэг запавету, брама нябесная, зорка ранішняя, аздараўленне хворых, паратулак грэшных, суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, каралева прарокаў, каралева апосталаў, каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, каралева паннаў, каралева ўсіх святых, каралева без граху першароднага зачатая, каралева ў неба ўзятая, каралева ружанца святога, каралева сем'яў, каралева супакою, каралева Беларусі, Баранку Божы, які бераш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бераш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бераш на сябе грахі свету, змілуйся над. Малісь за нас, Святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовым. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызнаваць нас, вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, І ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. У Цябе, святы Юзафе, шукаем мы паратунку ў нашай нядолі, звяртаючыся па дапамогу да Тваёй найсвяцейшай абраніцы Панны Марыі, з даверам просім таксама Тваёй апекі. Праз любоў, якая яднала Цябе з найсвяцейшай Багародзіцай, і праз Тваю айцоўскую апеку, якою Ты атуляў Езуса ў дзяцінстве, пакорна просім, глянь ласкава на спадчыну, якую Езус Хрыстус здабыў крывёю сваёю, і сваім магутным заступніцтвам дапамажы нам у нашых патрэбах. Прадбачлівы апякуне святой сям'і Божай, апякуйся абраным патомствам Езуса Хрыста. Адхілі ад нас, мілы Ойча, усялякія памылкі і спакусы. Магутны наш абаронца, прывядзі да нас ласкава з нябеснаю дапамогаю у гэтым змаганні з сіламі цемры і, як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы Касцёл Божы ад варожых нападаў і усялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёю дапамогаю, падтрыманыя, маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амэн. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне, Езусу чэсць і падзяка, вечна хай будзе. хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне. Езусу чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна. Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне. Езусу чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна. Езусу чэсць і хвала. Міласць Божую ў сэрцы маім распалі, о Пане, Духам Сваім. Мы браты ў Хрысце, яднае нас любоў, песня хвалы Богу хай гучыць ізноў. Мы браты ў Хрысце, яднае нас любоў, песня хвалы Богу хай гучыць ізноў. Анёл Паньскі звяставаў Панне Марыі, i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie. Światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. жыцці вечне, вечнае адпачненне рач ім даць, Пане, а святласць векуста нех ім свеці.